Святочны рух з самага ранку як, таму і мае быць кірмаш на ўсе запатрабаванні і густы. Горад майстроў як цудоўная краіна, планета дзяцінства з атракцыёнамі, усё ў лепшых традыцыях. Але з мясцовай індывідуальнасцю пачынаючы з выставы агляду падворкаў сельскіх саветаў і сельгаспрадпрыемстваў, куды гасцінна запрашалі і частавалі вясковымі прысмакамі пад песні і танцы. Святочнае шэсце – традыцыя дажынак, падкрэслівае значнасць хлебаробскай працы і прэстыж, які зацвердзіў маштабны, уражваючы парад сучаснай сельскагаспадарчай тэхнікі, што працуе на палях раёна. Камянецкі край да сваіх дажынак прыйшоў з гонарам. Рэгіён у ліку самых высокаўраджайных у вобласці. У сярэднім па 43 цэнтнеры з гектара урадзіла хлебная ніва, па 52 цэнтнеры далі палеткі пшаніцы. За ім у гэтым годзе трэцяе месца ў абласным спаборніцтве сярод раёнаў па валавой вытворчасці зерня. 116 тысяч тонн. Из 1 230 000, практически 10% это ваши. Огромная, конечно, ваша заслуга. Отдача земли высокая, але у районе скіраваны на больш важкие урожаи. Район должен иметь сегодня 150 тысяч тонн зерна, и тогда мы будем достаточны, обеспечены фуражом, и будем выполнять и государственный заказ, хотя мы его выполняем. И самое главное, что мы сможем развивать спокойно животноводческую отрасль. Сярод гаспадарак у спаборніцтве на жніве на першым месцы адкрытае акцыянернае таварыства «Белавежскі дзеннамалот» зерня склаў 38% ад агульнага па раёну. Это урожайность в районе 67 центнеров. Мы получили вал зерна 43,5 тысячи тонн. Получили хороший урожай рапса в этом году. Это валовый сбор составил около 5,5 тысяч тонн. Поэтому, в принципе, все показатели с плюсом к уровню прошлого года. У раёне 69 камбайнерскіх экіпажаў, намалот якіх больш, чым па 1000 тонн, у 2 экіпажаў за 2000. Самы высокі намалот на умоўны камбайн 1988 тонн зерня у Івана Манькоўскага і Константина Лагошы з адкрытага акцыянернага таварыства «Відамлянскае». Складная работа. Вместе ремонтируем, вместе работаем. Все делать вместе. Агрономная служба хорошо работает. Хорошие поля, урожай хороший. Ну и подготовка техники заранее. Ну и в основном поддержка и родных, и близких, и хочется и работать. Ушанаванню пераможцаў жніва спадарожнічала яркая канцэртная праграма лепшых самадзейных калектываў раёна. Народное гулянне доўжылася да позняга вечара. Никогда такого не было у нас в поселке. Ждали, приятно, красиво, уютно и по-домашнему. Яшчэ адна старонка ў гісторыі і раёна, і пасёлка Белавежскі, якія дастойна прынялі свята. Прасков'я Якіменка, Васіль Пахоўскі, Сергей Мацвейчук, тэлерадыёкампанія «Эврест».